Пенчанка Святлана Галёта, будучи адзінай дачкой сваіх бацькоў, яшчэ ў дзяцінстве марыла аб вялікай сям'і. Сёння ў яе 5 сваіх дзяцей. Старэйшыя сыны ўжо паўналетнія. Лізе 10, Артёму 5. 1,5 гады таму нарадзілася Соня. Хотелось, чтобы было много детей, чтобы они друг дружке помогали. Они для меня все равны. Сёння пад пільным наглядам шматдзетных бацькоў 3 малодшых дзяцей. Старэйшыя сыны ўжо самастойныя і жывуць асобна. Валерый і Святлана асаблівымі бацькамі сябе не адчуваюць. Жывуць, як і большасць астатніх сямей. Дапамагаюць адзін аднаму, падтрымліваюць. Хорошая мама. Детям всем уделяет внимание, готовит, убирает. Порядок всегда дома, всегда наготове. Мама добрая, красивая, хорошая. Вялікую адказнасць у выкананні мацярынскіх абавязкаў убачылі і ацанілі на дзяржаўным узроўні. Напярэдадні Дня маці 2 шматдзетным пенчанкам, у тым ліку і Святлане Галёце уручылі ордэн маці. Такія ж узнагароды атрымалі ў гэтым годзе і 9 мам са Столеншчыны. Дарэчы, менавіта гэты раён самы багаты ў вобласці на шматдзетныя сем'і. В районе многодетных семей 2120. Вот из 92 года 663 матери были награждены вот этим прекрасным орденом. Узнагароды, віншаванні, падарункі. Усё ў гэты дзень мамам, выхавальніцам сучаснасці і будучыні краіны. Напярэдадні свята ўрачыста віншавалі матуль у Брэсцкім абласным аб'яднанні прафсаюзаў. Быть мамой, знаете, это, наверное, подарок судьбы. Это, во-первых, счастье. Я очень довольна, что они у меня есть, и они у меня такие славные, хоть и непослушные бывают, но, знаете, это же дети. Какими мы были? Жизнь очень сильно изменилась, особенно с появлением 3-го ребенка. То есть для себя вообще времени, вообще его нету. Поэтому я вот стараюсь как-то рано вставать, чтобы хоть что-то выкроить, какое-то для саморазвития время. И все для детей получается. Яны ўсе такія розныя і па прафесіі, і па ўзросце, але аб'ядноўвае іх адно – мацярынства. Сёлета на святочны канцэрт у абласны палац прафсаюзаў запрасілі паўсотні тых, каго з павагай можна назваць «мама». І ў падарунак для іх выступленне знакамітага беларускага спевака Аляксея Хлястова. Тацяна Будгусаім, Ганна Бойкевіч, Тацяна Ігнатавец, Александр Дячэнка, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».